Вы ведаеце, што на волі кажуць. У першы дзень знайдзі самага вялікага, страшнага і небяспечнага урку на зоне і улупі яму. Праз гэта іншыя зразумеюць, што з табой трэба быць асцярожным. Я не хачу, каб мяне білі ў першы дзень у турме. Так, я вялікі. Можа, і выглядаю злым, але ж я толькі пошту краў. Я нават біцца не ўмею. Я такі вялікі, бо пастаянна заядаў стрэс. Маці казала, больш за мой страўнік толькі маё сэрца. Усё зайшло так далёка, што ўжо нават скінхеды пачалі мяне абараняць. Пакажыце гэты запіс новым зняволеным. Мне гэта дапаможа. Не крыўдзіце мяне. Мне вельмі цяжка, праўда. Рукі так трымцяць ад стрэсу, што нават вязаць не магу. Я вяжу шалікі для ўсіх новенькіх. Як можна біць чалавека, што робіць для цябе сезонныя аксесуары?